Добрый дзень, паважаныя дзеці, паважаныя гледачы. Сёння я трымаю ў руках цудоўную, незвычайную кнігу «Беларускія нячысцікі. Лясныя». Стваральнік Артур Басак пры ўдзеле Аліны Длатоўскай. Кніга выпушчана ў Мінску ў 2024 годзе. Уступ. Нататнік гэты належыць мне, Яну Клісту Лашкевічу, нячысціказнаўцу, даследніку дзівосаў ды паляўнічаму на прыгоды. Я вандрую па Беларусі, вывучаю містычныя здарэнні, збіраю павер'і ды дапамагаю сялянам даць рады злосным нячысцікам. Чаму я даследую нячысцікаў? Да гэтага мяне падштархнула цёмная ды сумная гісторыя майго роду. Роду Лашкевічаў з мястэчка Стайкі, што ля Сталовічаў. Роду, у якім я застаўся адзіным нашчадкам. Аднойчы, напэўна, я наважуся перанесці ўспаміны дзяцінства на паперу. Але не цяпер. У гэтым нататніку я запісваю гісторыі, звязаны з ляснымі істотамі, цікавыя чуткі ды легенды. Беларускія лясы поўныя загадак ды таямніц. Тут можна сутыкнуцца з зазоўкай і цмокам. Загадкавымі агеньчыкамі клічуць за сабой гушчар небяспечны туросік або прыязлівы капялюшнік. На галінах дрэў можна ўбачыць вужалак, а між магутных дубоў гаёвак. З некаторымі ж істотамі, такімі як пушчавік, лядашцік, касны, лепш ніколі і не сустракацца. У лясах не толькі цікава, але і даволі небяспечна. Я небяспекі не баюся. Мяне абараняе прыродная цікаўнасць і кавалачак кароны вужынага караля. Але калі раптам вы знойдзеце гэты нататнік дзесьці ў гушчары ці на лясной сцяжыне, прашу паведаміць пра знаходку ў аптэку былога гродзенскага езуіцкага калегіума. На фотаздымку лясун. Лесуноў на Беларусі багата, як і лясоў. Ад узлеску да ўзлеску гэты дух клапоціцца пра кожную раслінку, дбае пра кожнага ляснога жыхара, ад казуркі да зубра. Толькі за лясныя рачулкі ды азёры лясун не адказны, у іх свае гаспадары, вадзянікі. Калі лясун ідзе праз свае ўладанні, дрэвы вітаюць яго скрыгатам галін ды шамаценнем лістоты. Побач са стромкімі хвоямі ён робіцца высокі-высокі, амаль пад хмары. Лесуны могуць рабіцца і зусім маленькімі, асабліва калі ўладкоўваюцца на адпачынак у дуплах дрэў, на вершалінах ці ў густых зарасніках. Звычайна лясун вандруе не адзін. Яго суправаджаюць зграі ваўкоў ды драпежныя птушкі, крумкачы, пугачы, совы. Да людзей лясун ставіцца па-рознаму. Можа напалохаць да смерці, заблытаць, завесці ў гушчар, а можа наадварот выратаваць, вывесці з лесу. Гаёўка. Гэта дзівосная дзяўчына, якая ўся пакрытая снежна-белай мяккай поўсцю. Яна вельмі прыгожая, з русымі валасамі, маладым гожым тварыкам і з плямай крыві на белай поўсці. Гаёўкі вельмі пяшчотныя ды уважлівыя да ўсіх жыхароў лесу. Усе жывёлы, ад дужага лася да дробнай птушачкі, звяртаюцца да гаёвак па дапамогу,
калі захварэць ці параняцца. Камаедзіца. Камаедзіца – гэта свята, звязанае з сустрэчай вясны, ды прысвечанае мядзведзю, які прачынаецца ад зімняй спячкі. У гэты дзень людзі звычайна ладзяць святочнае шэсце, імітуюць звычкі жывёлы, накрываюць асаблівы абед, які ўключае сушаны рэпнік, аўсяны кісель ды гарохавую кашу. Частку кашы адносяць у лес на пачастунак мядзведзю. Назва свята, магчыма, звязаная з гэтай кашай, бо страва часта зліпаецца ў камы. Камы есці, камаедзіца. А гэта купальскі дзядок. У глыбіні лесу можна пабачыць яскравы агеньчык. Гэта жарам гарыць кошык купальскага дзядка, у які ён збірае папараць кветкі. Вось такая цікавая кніга, зараз ёсць усё яшчэ ў продажы. Калі ласка, купляйце, чытайце. Буду рада, калі абзор кнігі вам спадабаўся. Калі ласка, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Дякую вам за увагу.